8 сакавіка міжнародны жаночы дзень. Устаноўлены ён быў у гонар барацьбы за правы жанчын, за іх пажаданне нараўне з мужчынамі атрымліваць адукацыю, працаваць і ўдзельнічаць у выбарах. З таго часу мінула больш за 100 гадоў, і сёння мы бачым, што жанчыны сапраўды ва ўсіх сферах, у тым ліку ў прамысловасці, навуке, сельскай гаспадарцы. Праца жанчын не менш цяжкая, чым мужчынская. На малочна-таварнай ферме Чапялі працуюць жанчыны-цялятніцы, за тэхнікі аператары машыннага даення. Аб чым яны мараць і як жадаюць сустрэць святочны дзень? Мечтать, конечно, не вредно, но хотелось бы, конечно, да, со своей семьей, со своими детками. Было бы неплохо, если бы любимый мужчина поздравил, а так как, сами понимаете, будем искать. Да, будем отмечать в узком семейном кругу, так как родственников много, но все работают. Дома с семьей посидим, вкусно покушаем. И будем смотреть телевизор.